На день рождения мне подарили торт. Очень вкусный, очень невероятный. У меня есть фотография. Вот. Поздравили всем коллективом наших вот освобожденных. Было, конечно, очень приятно, очень неожиданно, потому что я уже настроилась, что вот один день рождения, 22 года я отметила в СИЗО, и 23 отмечу в колонии. Но получилось, что мне сделали такой невероятный сюрприз, подарок, и получилось так, что я смогла и поговорить со своими родственниками, которые в Беларуси находятся, и с друзьями, и в целом было очень неожиданно и очень приятно, что люди подумали обо мне и сделали мне такой сюрприз. Лена, наступне питання Лена, потім Ганна, потім Світлана. У меня питание до Уладзя Лапковича. За апошние 5 год у Беларуси тысячи людей побывали за кратами по палітычных мотывах. И калі выходили на волю, шмат хто давал интервью и белорусским и заходним медиа, и, конечно же, правоабаронцам для документации и будущих справ, да, злочинців, які касаються. Але ж апошнім часам шмат хто, калі апинаецца на волі, адмаўляецца ад інтэрв'ю, тым ліку ананімных нават. І зразумела чаму, таму што баяцца раз і два, гэта тое, што людзі расчараваліся, бо ніхто не быў прыцягнуты да адказнасці ні на вышэйшым узроўні, ні выканаўцы па гарызанталі. І вось у мяне, я бы хацела, каб вы пракаментавалі, чаму важна распавядаць свае гісторыі. І гэта першае. І другое, вы са сваім аўтарытэтам, можа, плануеце ініцыяваць нейкія кейсы ў міжнароднай юрысдыкцыі, каб злачынцы адказалі за тое, што робяць. Дзякую. Я вельмі коротко на гэта адкажу, тое, што для мяне абсолютно зразумела, чаму людзі не распавядаюць гэтай гісторыі. Да гэтага трэба ставіцца з разуменнем, потому што я, напрыклад, які я не баюсь за сваіх родных, я, дзякуй Богу, не ў Беларусі. Мне есть что распавесці, я просто прашу для гэтага, асабіста я прашу для этого часу, потому что я не хочу зараз ператвараць нашу гэтую сустрэчу в нейкі такі эмацыйную рэч. І пра гэтыя гісторыі, безумоўна, трэба распавядаць. І не расчаравацца, і не расчароўвацца в тым, што на дадзены момант хтосьці, дзесьці за штосьці не панес адказнасці. Бо сапраўды вельмі важна зараз гэта все задокументаваць, вельмі важна, каб гэтая інфармацыя засталася. Нават калі яна закрытая пакуль што для журналістаў, але каб яна была даступная для адмыслоўцаў, для праваабаронцаў, для тых людзей, якія займаюцца міжнароднымі механізмамі прыцягнення да адказнасці. Я не планую рабіць гэтую тую ініцыятыву, пра якую вы казалі, таму што яна ўжо ёсць, і гэтым займаюцца мае калегі праваабаронцы. І это вялікі, скажем, там каманда, у тым ліку і міжнародная, і вельмі прафесійных юрыстаў-міжнароднікаў, якія займаюцца дакументаваннем гэтай інфармацыі. Таму я прашу усіх, хто вызваліўся, у тых, хто вызваліцца, безумоўна, гэта інфармацыю даносіць. Таму што я абсолютно перакананы, што тыя людзі, якія мусяць быць прыцягнуты да адказнасці, яны будуць прыцягнуты да адказнасці рана ці позна. Але тое, што нават калі мы пра гэта сведчым, калі мы пра гэта будзем гучна казаць, асабліва калі все людзі будуць у небяспекі, гэта будзе рэальнай, скажем, важным крокам да того, каб гэтыя працэдуры катаванняў былі спынены. Нам таксама трэба не толькі засяроджвацца на вось гэтых пытаннях катаванняў, але абавязкова не забываць тое, што шмат хто з людзей, я асабліва гэта адчуў у Жодзіна, у турме нумар 8, якая была такім апошнім маім прыстанкам на гэтым шляху, бо гэта установа спецыялізуецца
у іх ёсць нейкі свой набор спецыялізацыяў па ціску і катаванню на людзей. Кожны выкарыстоўвае свае розныя падыходы. Яны сапраўды званы артыкул 411. Я не ведаў ніколі в жыцці маштабы прыцягнення людзей па гэтаму артыкулу, к свайму сораму. Пры тым, што я, скажем, праваабаронцы даўно. І гэта, і нам не толькі трэба людзей вызваляць, але ж нам трэба пераламаць гэтую практыку, таму што трэба разумець, што шмат, вялікая колькасць людзей, якія зараз палітычна вязням знаходзяцца за кратамі, фактычна, калі не будзе ніякіх іншых працэдураў гуманітарнага вызвалення, як зараз фактычна знаходзяцца ў пажыццёвым зняволенні. Як бы гэта жахліва не гучала, таму што гэтая пагроза артыкула 411, пагроза ўвогуле пралангацыі тэрмінаў, яна надзвычай простая. Напрыклад, вы ведаеце, што там справа весны, гэта 2 артыкула, мы фактычна былі асуджаны, і на гэтым зусім не ўсё. Таму што ўсе гэтыя катанні, якія адбываліся са мной, гэта тое, што ў чэрвені, асобна я яго, на жаль, не бачыў, но мяне і Валентина Стефановича дапыталі па артыкулу 361, які ўзнік, мы фактычна адбывалі ўжо пакаранне па таму прысуду, які адбыла, гэтыя артыкулы накідваліся. Я іх увогуле нахапаўся вялікай колькасцю. Гэта артыкул 361, які прадугледжвае адказнасць за арганізацыю экстрэмісцкага фармавання, а я, Алесь Беляцкі, Валентин Стефанович разглядаюцца як арганізатары экстрэмісцкага фармавання праваабарончага цэнтра «Весна». Потым у лістападзе, у кастрычніку, прабачце, мяне даставілі ў СІЗА КДБ, дзе са мной доўга то ли допытывали, то ли гутарили, як за артикул 356, это зрада радзімы. И у Жодинска турніру, якую мне доставили, и это все, вы разумеете, что это все отбывалось час, они шли уже вызволение, группы были вызволены. Например, в моем досведе 25-й год он был годового зняволення, менавіта самым цяжкім быў 25-й год, калі людзі ўжо выходзілі на волю. А скончылася гэта всім, што в Жодзіна мне адкрыта сказалі, што ў Жодзінскай турме, што да лютага мы тебе арганізуем 411. Вось гэта трэба час, мы зараз хутка яе тут юрыдычна арганізуем. І таму нават в тую хвіліну, калі мяне вызвалялі, я да самага апошняга моманту не ведаў, што я вызваляюсь. Таму трэба разумець, што гэта вельмі важна спыніць вось гэтыя каткі, як мы хочам вызваляць людзей, таму што іх тэрміны, это не значыць, што мы можам там дачакацца, як это кажуць, да званка, і яны там па званку выйдуць. На жаль, на жаль, не. Владзь, а 411 гэта што? Ой, гэта такі вядомы артыкул, 411 артыкул, ён раней выкарыстоўваўся ў дачыненні да крымінальнікаў са стажам, а зараз як палітычных, умоўна кажучы, парушэння, злоснае парушэнне парадку адбыцця пакарання. Вось у мяне, напрыклад, было там пад 30 парушэнняў парадку адбыцця пакарання. Я вельмі злосны парушальнік рэжыма, і гэта дастаткова для того, каб год, скажем, год, полтора-два дакідваць мне бясконца. На Жодзіна, напрыклад, ёсць крымінальнік, ён крымінальнік, але ж это таксама абсолютно незаконная практыка, ён мае ўжо 10 411 запар, то есть одно за другим. То бок гэты артыкул чым кепскі, тое, што его можна даць, потым за тыдзень да вызвалення ёсць выпадкі, калі на Жодзіна мне распавядалі сукамернікі выпадкі, калі чалавек па палітычнай справе, ён за тыдзень да вызвалення, яго нават турма пачала афармляць уже дакументы на вызваленне, ён пачал атрымліваць там, каб закрепіцца на службе занятасці па працы, а за тыдзень да вызвалення яго выклікалі і вручылі пастанову об возбуждении криминальной справы по 411 артикулу. Я хочу еще дополнить, что 411 статья там тоже от той статьи зависит, по которой тебя судили. То бишь, она предусматривает до 6 лет. Это легкая статья. Если тяжелая статья, от 6 и выше. Это дается по легкой до 2 лет, до года, от 6 лет и выше уже дается 2 года. И она без конца. То есть могут продлевать без конца. До гробовой доски вплоть. Дякую, зрозуміла, Ганна.
Так, у меня, наверное, вопрос ко всем. Понятно, у Лади здесь семья, но почему вы выбрали Литву? То есть, как я понимаю, никого из вас не спрашивали, когда вы возили в Украину, но кто-то поехал в Польшу, кто-то поехал в Литву. Почему выбрали Литву? Я, наверное, могу сказать. Дело в том, что до того, как меня задержали, сюда уехало много моих близких и знакомых из организации. Да, я активист, я работал, проводил кружки по шведской методике, работал в неформальном образовании. Мы проводили творческие мастер-классы, кинопросмотры, лекции, разные интересные мероприятия в Беларуси, вживую. Вот. Много кто уехали до того, как нас задержали, а когда меня уже задержали, уехало очень много знакомых, очень много близких, и я узнал это буквально недавно, что здесь собралась большая компания, большое комьюнити всех людей, и я просто знал, что надо ехать сюда. Здесь все, кто поддержит, примут и помогут. Вот. Дякую, Валер. Хтось ще? Добре. Світлана. Так, Святлана Кубрак, Маланка Медыа. У меня зноў пытанне да ўсіх. Калі на пачатку гаспадар Лапковіч рабіў сваю прамову, ён сказаў, што ну сёння панядзелак, працоўны дзень на промцы, все так пераглянуліся адзін на аднаго, пасміхнуліся. Мне спадабалася гэтая рэакцыя. Можете распавесці, ну, адкуль гэтая рэакцыя? Цяпер зноўку гэтыя пасмешкі. Я працаваў на Швейцы. Я умею, оказывается, теперь шить. Калі что, да. У меня нават нейкі там разрад, напэўна, ну, напэўна, дакладна ёсць. Я такие кишеньки робил в таких спецвопратке. Ну, это может быть, я вам хочу сказать, что это не самое, потому что те там хотя моцно не тузают, администрация за тобой не сочит. Но в 17-й колонии вельми любят свою промзону, и они вельми любят с людей максимально вытискать нормы, каб яны, ну, былі такія эфекты. Ну, увогуле сістэма даволі дзінам збудаваная адмысловая для того, каб яны атрымалі бясплатную працоўную сілу, і вось люди працуют на промце. Ну, просто может быть, потому что промка, ну, не самое горшее место в этой установе, принаймні в моей практике. Там хотя бы некая магчымасць камунікаваць з людзьмі, працаваць. Нейкае іншае моцтва разумее, што жыццё абсалютна, ну, рознае, там могуць быць розныя моманты, розныя стасункі, таму што, напрыклад, в 17-й колонии палітычныя не маюць права ні на што. Мы не маем права хадзіць в бібліятэку, мы не маем права хадзіць в спортзал, мы не маем права хадзіць в клуб, в царкву, то бок няма ніводнага месца, акрамя там закрытай лакальнай участка і промзоны, куды ты можаш хадзіць. Таму вось, ну, промзона такі яркі момант, выходит нейкае жыццё. Я бы сказал, к счастью, в Новополоцке было абсолютно наоборот. Вот, все было доступно. Но да, с промзоной у меня тоже хорошие воспоминания, потому что единственная возможность заниматься творчеством — это была работа на швейке. Вот, потому что я и до этого занимался этим, и много чему научился там, много чего попробовал. На одной иголке, на двух иголке, эвролог. Вот, много с кем тоже там было много близких людей, с которыми мы общались, дружили и что-то делали, да. Мы шили рабочие костюмы для строительных каких-то работ для России. Вот. Все, что могу сказать. Да, также присоединюсь. Промзона больше положительные эмоции. Профессию электрик-низкоточник, так скажем. Переквалифицировался также в швею. Данная работа позволила, ну, так сказать, расширить горизонты, изучить новую профессию. Ну, администрация за это я только благодарен. Дополнительная профессия в моей коллекции пригодится. Ну, пожалуй, наверное, все на этом. Да, я тоже с ИК-17, швейка. Почти 3 года отшил. Да. 3 года шил, но как бы шить почти ничего не умею. То есть ты сидишь там и вот это вот как робот просто одну операцию делаешь. А так как бы там пошей, пожалуйста, Влад, там мне какую-нибудь курточку, бомбер, там джинсики заусь мне, а ты ничего не умеешь, как бы. И такое себе. Ну, то есть, ну, а в целом, да, там как бы на промке как-то немножко
попроще, то есть там, ну, работаешь, как-то тебя в свои мысли уходишь и шьешь себе там. Но бывало, да, там, конечно, и по 7 дней шили, и 6-7 дней, и ночные смены, и все это ты там шьешь за 20 рублей, как бы в лучшем случае 20 рублей там было у меня, допустим. У кого-то там 3 рубля и там 30 копеек зарплата, а у кого-то там 1500 зарплата, простите, там, ну, из приблотненных там всяких, которые там, типа, там шьют, да. Ну, кто-то, ребята, конечно, некоторые там в продленку ходят, там сверхурочка шьют там и в 2 смены, они там получают как бы более-менее какие-то деньги, да, ну, за свои труды. А кто-то просто там ничего, грубо говоря, не делает, ходит, помыкает, что-то говорит, что ты там мало пошил, там, или ты там недостаточно там сделал, не так, там, и что, и там будет получать там 1500, а ты за 20 рублей будешь шить как сумасшедший раб. Ну, как-то так, немножко прорвало. Ну, а так, в целом, впечатления, да, там, от промзоны более-менее еще какие-то приятные, потому что там где-то можно и пообщаться, втихаря где-то там чай попить, ну, такие моменты, больше по общению, короче. А 30 рублей это в месяц, я правильно понимаю? Ну да, это там в лучшем случае у меня когда-то там при одном из бригадиров перепадало там 40, наверное, рублей. И это прям мы там шили там, наверное, 6 дней или 7 в неделю, и там вот столько, это максимальная, наверное, моя зарплата была. А кто-то там столько же там, допустим, где-то гладил там на утюге или еще что-то, и там, ну, там 3 рубля прилетало, там, потому что он там не за машинкой, грубо говоря. Ну, такие моменты. Судя по всему, у вас самая высокая зарплата была из всех собравшихся. 20 рублей это уже... Ну, да. У вас 35 было? Дайте древоапрацоўцы. І К-15 Магілёў. А вось я ў адрозненне ад гэтых джентльменаў я займаўся якраз такі дрэваапрацоўкай. Насамрэч у мяне 3 дадатковыя прафесіі. Я ўвогуле перакладчык, а цяпер яшчэ грузчык другаснага металу, ну, металлолому. Я не ведаю, як это называецца, карацей кажучы, я быў уключаны в так званую эканоміку замкнёнага цыклу. Я ачышчаў ізаляцыю з правадоў, каб алюміній медзь можна было выкарыстоўваць нанова. І нарэшце нас перакінулі на дрэваапрацоўку. Вось на дрэваапрацоўцы паддоны для хімвалакна магілёўскага, так званыя карабы, гэта такая рама, у якой гомель-шкло пераводзіць свае вялізныя лісты шкла, ну і там скрыні пад пладавачную прадукцыю, гэта таксама з нашых рук справ. Вось там, в залежнасці ад таго, якія вырабы, можна было дагнаць да... Ну, слухайте, быў чалавек, які зарабіў 80 рублёў. Да, ну, у сэнсе з нашай катэгорыі, з палізняволеных, так званая 10-я катэгорыя прафуліку. І гэта яшчэ ў дадатак да таго, вось, гэта, падымаючыся на абстрактны ўзровень, гэта прастора умоўнай свабоды промка. Гэта месца, дзе ты можаш аставацца, напрыклад, з людзьмі з іншых атрадаў. Гэта месца, дзе ты можаш рабіць, ну, хоць колькі асэнсаваную дзейнасць, дзе ты можаш выбіраць, не проста там гарбату тебе попіць цікаву, але ты можаш выбіраць, ось калі ты там застанешся, то можа ты заработаеш там на 10 рублёў больш. А можаш пайсці те самае і бадзяцца дзесьці па цэхах, пакуль ніхто не бачыць. І прынамсі, ну, калі у цябе няма нормы. Вось у нас не заўсёды была норма, дзякую адміністрацыі, і праз гэта можна было сабе дазволіць, ну, такую іншую стратегию выживания. Ну, я так понимаю, что промзона вот, в мужских колониях и в женских колониях какие-то разные вещи кардинально. Вот, потому что у нас промзона заключалась в том, что мы подметали лужи, вымакивали лужи тряпочкой. Это у нас обычные уборки были такие. Да, собственно, занимались, ну, просто какой-то очень интересной, полезной деятельностью. Иногда даже сотрудники некоторые приходили и говорили, а что вы вообще делаете? Ну, зачем вы вот трете эту лужу, если она сейчас высохнет через 5 минут на солнце? Но некоторые, вот осужденная, которая у нас была завхозом колонии, ну, она считала, что надо все убирать очень тщательно, хотя иногда даже администрация не понимала, зачем вообще мы это делаем, но приходилось это делать. Вот. На работе у нас швейное производство только. За 10 месяцев я заработала 100 рублей белорусских.
Но я не шила, слава богу. Шила я только 2 месяца. Первый, как только я пришла, а потом я работала на лекале. Там зарплаты говорили, что чуть-чуть выше, но как-то не особо ощутимо, честно говоря. Шили мы штаны. В принципе, да, все. То есть 100 рублей за 10 месяцев по 10 рублей, правильно? Зарплата в месяц. Да. Я еще, извиняюсь, хотел дополнить. С ВК-2 еще с техникой безопасности очень большие проблемы. У нас человек, сам лично я не видел, но нам уже сказали, что у человека 2 пальца ампутировали. Это 20-й отряд. С 20-го отряда ампутировали пальцы. Также я вот работал на резине, дают плоскогубцы, чтобы рвать этот корд. Очень в плохом состоянии плоскогубцы, там рытвины прямо в этих губках. Также в очках работать невозможно. Ты, если одел очки на глаза, ты ни черта не видишь. Как крот, на ощупь. Вот. Быстрее покалечишься в этих очках, чем без очков работать будешь. Но и без очков нельзя, потому что ходят, проверяют. Вот. Резину, когда загрузили полностью резину, уже некуда ее девать, приходит трактор, скидывают они резину прямо со 2-го этажа прямо в трактор. Хотя должны спускать это веревками, чтобы кто проходил, не дай бог, не отскочила, там эта резина не ударила человека. Вот. Этого, конечно, нет. Короче, полный беспредел, и никто никого не боится. Проверяющие приезжают, плевать абсолютно на все. Там у них все повязано, и такое отношение к нам скотское, что не только к политикам, а вообще ко всем. Как-то так. Вроде бы пока все. В ближайшие дни ВК-2 поедут с проверками. Так, Оля, Олесь, Алена... А можно еще дополнить немножко, да, про промзону? Последний. Есть такая категория, как... забыл. Ширпотреб. За него тоже можно... Да, это любая вещь или что-то, какое-то действие, что не в рамках каких-то там, не знаю, шитья или деревяшки, там, каких-то именно определенных задач. Если кто-то это делает, если это замечают, то человек автоматически может поехать в ШИЗО на какое-то количество суток. Неважно, что это там кому-то подшил штаны или что-то сделал. Вот. Все. Оля. Токарчук Оля, блогер и тоже бывшая политзаключенная. Сейчас выходят наши политические заключенные и рассказывают про то, что с началом войны в колониях начали изготавливать ящики для снарядов, гробы, искусственные цветы, сумки, шить аптечки разные, кровати паять. То есть чистить опять-таки вот эту медь для оружия, не знаю, деталей, там, чего-то. Вы с этим столкнулись? Это к слову, что мы не участвуем в войне. Вот хотелось бы узнать, с чем столкнулись вы? Официально, они говорят как? Официально это мы работаем на свою армию, на белорусскую армию. Это делается, соответственно, под прикрытием. Приезжают фуры, грузятся ящики с-под ракет, там, я не знаю, с-под чего. Вот. Ящики, получается, длина где-то 2 метра и сантиметров, ширина ящика 50 сантиметров. Но это чисто для снарядов, я так понимаю. Вот. А плюс еще изготавливают ящики квадратные, большие довольно-таки, там сантиметров где-то 80 на 50, наверное, где-то так. Довольно-таки тоже тяжеловесные. Вот. Они вроде бы как для пуль готовятся. Куда это все уходит, понятно. Вот. Но работают под прикрытием, якобы заказывает белорусская сторона. Не Россия, а Беларусь, оказывается. И очень большими партиями. Понятно, что столько Беларуси не надо. Тем более не 1 год это изготавливают и отправляют, а много раз. И не 1 год. Это точно. Я могу сказать, при мне в Новополоцке я такого не видел, но мне говорили, что раньше там такое изготавливали, и были примеры, они где-то находились, примеры того, там ящиков тоже, для ракет какие-то деревянные такие штуки, так что пока там такого нет. Вот. Олесь, наступне питання. Білоруська служба Радіо Свобода.
вы ўсе трапілі ў апошнюю на дадзены момант хвалю вызвалення, выдварэння. Цяжка сказаць адназначна, што гэта было. Ці вы думалі над тым, чаму менавіта вас вызвалілі? Ці ёсць нейкая логіка ў складанні гэтых спісаў? Альбо гэта такая латарэя, у якой вам просто пашчадзіць? З улюбёных заняткаў палітзнявольных, вядома, што это прагназаванне і аналізаванне. Я могу сабе уявіць, што сёння робіцца на той же самой промцы, у сэнсе абмеркавання ў час перакураў, чаму менавіта гэтых, а не іншых. Я, прынамсі, у сваім выпадку логікі асаблівай не бачу. Я не ведаю, я заехаў, я быў затрыманы ў студзені 2024-го, данаты 3 гады прысуду, год таму, літаральна 21 студзеня я заехаў у калонію, быў перамешчаны са следчага ізалятара, і мне заставалася яшчэ 8 месяцаў да канца. Пра свой выпадак я сказаць, мяне няма, гэта хутчэй, я б сказаў, гэта хутчэй латарэя. Я не схільны да нейкіх канспіратыўных тэорый, таму я хутчэй пра сябе скажу, што гэта проста пашанцавала. Я еще хочу дополнить по поводу этих ящиков. На ящики ходят по 101 части. Это бесплатная рабочая сила. Она дается чуть не сутки. Это можно не оплачивать сообщение. Именно статья 101. И мы вот именно таскали эти ящики. Цікаво. Ось тут Єврорадіо так само задає питання онлайн. Яны ось що хочуть знати. Так. Як ви даведаваліся пра вызваленне іншых палітвязняў, калі самі яшчэ былі ў турме ці за кратамі? І як гэта вы ўспрымалі? Якія эмоцыі першыя ўзнікаюць, калі такое узнаеш пра вызваленне іншых? Калі вызвалялі першую групу, 52 человека у верасні. Я был тады у 4-й турме, гэта ў Магілёўская турма. Там няма радыо, там вельмі кепска даходзяць газеты. Я это даведаўся падчас прагулкі ў дворіку, потому что это адзіная магчымасць, калі у турме можна увогуле патрапіць нейкая інфармацыя. Вот там есть прагулачныя дворікі, мы там гулялі гадзіну, потому что это не колония, турма это зусім іншая умова. И я доведался про зраду, что вызвали 52 человека, и там сказали такую фразу: все они покинули территорию Республики Беларусь. Я, безумовно, в первую чергу был вельми рад за этих людей, правда рад. Але, конечно, треба разуметь, что я не ведаю, я ведаю докладно, что вызвалення кожнага ўспрымаецца вельмі двухсэнсоўна. Таму што з аднаго боку, безумоўна, мы рады, што працэс тых, хто знаходзіцца за кратамі, радуюцца, таму што працэс ідзе, і хтосьці ўжо вырваўся. А другі момант гэта, конечно, такое адчуванне цяжкасці, такой фрустрацыя таго, што ты не в гэтым спісе. Я не ведаю, адказваючы на пераднее пытанне, я не ведаю, чаму у меня. В турме все аналітыкі, все 100% людей, які сядзяць в турме, все аналітыкі, яны разбіраюцца, яны будуюць схемы, яны ведаюць адказы на все пытанні, ведаюць, калі скончыцца вайна, калі скончыцца эканамічны крызіс, калі ён пачнецца, ведаюць, хто будзе наступным прэзідэнтам Гватэмалы, любую тэму, якую взяць, яе адказ ёсць. Я таксама был таким супераналітыкам, ніводны мой прагноз не спраўдзіўся. Нават прагноз майго вызвалення не спраўдзіўся, бо я вырашыў, што меня ніколі не вызваляць. Таму гэты прагноз таксама я ў ім памыліўся. Але успрымаецца цяжка. Я шчыра признаюсь, я ўспрымаў цяжка другую частку. Другая моя эмоция после радости за людей была эмоция того, что я не со своей семьей. Тому я и вельмі, скажем, зараз адчуваючы сорам перад імі, вельмі яшчэ раз засяроджу увагу, что трэба тэрмінова всех вызваляць. Дякую. Да, про освобождение остальных людей, про прошлую группу освобожденных я узнал, как только заехал в Новополоцк. Мне примерно что-то такое доходило, рассказывали, что могут поднять в час ночи и просто увезти неизвестно куда. Вот. В принципе, со мной так и было. Я примерно предполагал, что, наверное, был список каких-то людей, которые вот точно отпустят. И остальных, возможно, просто выбрали как-то случайно.
потому что освободили абсолютно разных людей. Кому-то оставалось 25 дней, кому-то очень интересные люди просто были. Вот, как я, мне говорили друзья, что меня в эти списки для подачи для Беларуси, кого хотят освободить, отправляли, но мне оставалось 5 месяцев и 20 дней, и я уже строил планы, что я буду делать, когда выйду в Беларуси. Вот. Я поверил, извиняюсь, я поверил только тогда, когда выпустили Сергея Тихановского. Тогда я поверил, что, скорее всего, мы выйдем. Вось, як правильно кажа спадар Сеннік, у нас у ВК-15 такія навіны. Мы даведваліся звычайна з бягучага радку дзе-небудзь, альбо сапраўды з радыё. Чамусьці на беларускім радыё яны больш расказваюць нават, чым на беларускім тэлебачанні. В сэнсе беларускім афіцыйна. І мы даведваліся даволі аператыўна, і у нас гэта, у адрозненне ад турмы, у нас гэта выклікала больш надзею. Сапраўды, ад чэрвеньскага пачатку, праз вераснёўскі працяг, і у нас яшчэ нас закранула вызваленне некалькіх украінскіх грамадзян, вось літаральна месяц таму з нашага атраду таксама чалавек пайшоў, і гэта хутчэй, гэта такое нарастанне настрою, па-першае, радаснага нецярпення, што калі ж нас. І вось калі цяпер будзе вялікая паўза, не дай Бог, каб цяпер атрымалася вялікая паўза, таму што тады людзі пачнуць перагараць. Пакуль што усе ў добрым такім чаканні. Дякую, Олесь, і, напевно, Світлана, і будемо закінчувати. 2 апошніх питання. У меня маленькое пытанне. Святлана Маланкамеда, я сёння аматарка пытанняў да ўсіх. Да крыніцы маёй рэдакцыі звярнулася жонка Змітра Галавача, Дмітрий Галавач. Гэта лідар гурта Торбенд. Яна пытаецца, ці, мабыць, хтосьці чуў аб ім нешта, таму што апошнім часам ніякіх звестак не было. Ці сидзеў з ім хтосьці? То есть я сидел не с ним, я сидел из барабанщиков и группы в СИЗО, но это не сейчас было. Это было в 22 году. Да, остальными не контактировал последнее время. Олесь? Радио Свобода. Перед вами, перед апошняй хвалі вызваленых был Микола Статкевич. Ці дайшлі да вас за краты чуткі пра ягоны ўчынак, што вы пра гэта думаеце і, магчыма, ведаеце, што з ім адбывалася пасля? Магчыма, нехта з вас нешта ведае? Я отвечу. Да, я слышал, сидя в колонии, про Статкевича, что вот его в числе тех помилованных выпустили, он остался на границе, там на транзитной территории между Литвой и Белоруссией, и сказал, что я не покину свой дом. Это вот как мы слышали там в колонии. То есть доходили сразу буквально, вот когда их выпустили, мы уже там, я сидел просто в колонии, как бы в тюрьме, да, там проблематично, а в колонии есть звонки, там с родными, как-то кто-то что-то узнает. Поэтому мы знали, да, и как бы, у меня вообще к этому человеку такое отношение, что он реально кремень, то есть там человек уже в возрасте, и он такой идейный, и до конца идет. То есть это надо иметь, так сказать, мужество, да, и большие шары, как говорится. Поэтому я не представляю, как, что. Знаю, что вроде как его вернули в Беларусь и посадили назад, насколько я знаю. То есть, вот человек вот такой вот, то есть он до конца топит, идейный, и как бы за это ему огромное уважение, просто за силу духа. Дякую. Спасибо. Все, на гэтым наша прэсавая канферэнцыя скончылася. Дзякуй вялікі всім удзельнікам. Мы вельмі вам удзячныя. Вялікі дзякуй вам усім. І вельмі за вас рады. Вельмі за вас рады.